Мілаваны на сённяшнюю нядзелю прадбачаны ліст канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі перед Вялікім пастом. Калі ласка, паслухаем. Дарагія браты і сёстры, час паволі набліжае нас да літургічнага перыяду Вялікага посту. Перыяду, прызначанага дзеля адновы, выпраўлення, змены на лепшае нашага жыцця і, што істотнае, аднаўлення і ўмацавання нашых адносінаў з Богам. Таму гэта час асаблівага засяроджання і пэўнай рэвізіі сваіх поглядаў, паводзінаў, намераў у дачыненні да самога сябе, нашых бліжніх, навакольнага асяроддзя і да таго, хто ўсё гэта стварыў і трымае ў сваёй апецы. Навошта патрэбная такая рэвізія? Фактычна мы здзяйсняем яе кожны раз, прыступаючы да сакраменту паяднання, споведзі, што акрэсліваем як рахунак сумлення. Ён выконвае ролю штурманскай мапы, якая дазваляе бачыць уласцівы напрамак і ў выпадку неабходнасці згодна з ім карэкціраваць свой рух. Калі такая карэкціроўка не адбываецца, не цяжка здагадацца, куды можа завесці чалавека памылковы шлях. Не толькі чалавека, але нават грамадства і цэлыя краіны. Прыкладаў у нашай гісторыі маем шмат. І сведчаць яны пра адно: кожны адыход ад Бога, кожны бунт супраць ягонай мудрасці і абразы ягонай велічы абарочвалася трагедыяй для самога чалавека. Усё мінулае 20-е стагоддзя з яго атэістычнымі сістэмамі нацызму і камунізму выразнае таму пацверджанне. Не засталася ў баку ад гэтых бедаў і нашая краіна. Дзесяткі, а нават сотні тысяч загінулых людзей у нацысцкіх і сталінскіх лагерах на нашай тэрыторыі, ахвяры рэпрэсій, чые імёны да сёння хаваюць урочышчы курапатаў, трасцянца, хайсоў і іншых, не кажучы пра ахвяры войнаў, дзе лік ідзе ўжо на мільёны. Гэта не проста выдаткі ўзніклай той ці іншай сістэмы ці геапалітычнай сітуацыі. Гэта выклік наўпрост Богу, пагарда ім і яго прынцыпамі. Калі дадаць сюды знішчаныя і зняважаныя святыні і храмы, непашанаванне правоў чалавека, забойства ненароджаных дзяцей, падман, карупцыю, выкарыстанне чалавека, распаўсюджванне наркотыкаў і так далей, вымалёўваецца рэчаіснасць, якая вельмі востра вымагае перапрашэння і ўміласціўлення за здзейсненае зло. Канешне, чалавек сам не ў стане выправіць усё гэтае зло і ўзнагародзіць Божай справядлівасці. Той, хто прабачае нам грахі, гэта Езус Христус, пра якога апостол Павел кажа, што яго устанавіў Бог як уміласціўленне ў ягонай крыві праз веру, каб паказаць сваю справядлівасць у адпушчэнні грахоў. З іншага боку, Касцёл навучае: неабходна зрабіць усё, што магчыма, каб выправіць учыненую шкоду бліжняму. Напрыклад, аддаць скрадзеныя рэчы, вярнуць добрую славу таму, хто быў ачэрнены, узнагародзіць за крыўды. Гэтага вымагае звычайная справядлівасць. Катэхізіс каталіцкага касцёла. Таксама і адносна Бога чалавек павінен здзейсніць такую ўзнагароду, каб мець магчымасць разлічваць на яго благаслаўленне. Яшчэ адна галіна, у якой мы павінны таксама шчыра пакаяцца ў грахах, гэта справа Божага культу або літургіі. Катэхізіс каталіцкага касцёла кажа пра яе наступным чынам. У літургіі касцёла Христус адкрывае і здзяйсняе перадусім сваю пасхальную таямніцу. Калі надышла ягоная гадзіна, ён перажывае адзіную падзею ў гісторыі, якая не мінае. Езус памірае, яго хаваюць, кладуць у магілу, уваскрасае і сядае праваруч Айца назаўсёды. Гэта рэальная падзея, якая адбылася ў нашай гісторыі. Аднак яна выключная, бо ўсе астатнія гістарычныя падзеі здараюцца аднойчы і праходзяць, знікаючы ў мінулым. Пасхальная таямніца Хрыста, наадварот, не можа застацца толькі ў мінулым, бо сваёю смерцю ён перамог смерць. Больш таго, то, якім ён з'яўляецца, і ўсё, што ўчыніў і што выцерпеў для ўсіх людзей, удзельнічае ў вечнасці Божай, перакрочвае ўсе часы і эпохі, няспынна прысутнічаючы ў іх. Інакш кажучы, кожны удзел у літургічнай цэлебрацыі, асабліва ў святой імшы, гэта не проста ўспамін пасхальных падзей Езуса Хрыста.
Гэта рэальнае іх перажыванне і прысутнасць. Адсюль вынікае і вялікая павага да такіх узнёслых спраў, у якіх Бог дазваляе нам браць удзел. Ці мы добра сабе гэта разумеем? У часе літургіі, а нават проста знаходзячыся ў святыні, мы знаходзімся ў прысутнасці Божай. І не проста ў прысутнасці, як у часы Старога Запавету, калі Божая слава напаўняла святыню, але ў прысутнасці Бога, які прынізіў сябе перад чалавекам, які складае сябе за нас у ахвяру. І ў адказ на гэтае мы часам не здольныя зрабіць годны знак крыжа, у поспеху махнуўшы у сябе перад носам рукою, або неахайна, напаўсхіліўшы калені, праходзячы перад найсвяцейшым сакраментам. І гэта датычыцца не толькі светскіх вернікаў, але, на жаль, нярэдка і духавенства. Калісьці святая Тэрэза, дзіцятка Езус, сказала, што за кожны жэст святара падчас святой імшы гатовая аддаць сваё жыццё. Варта было б і нам мець штосьці з такой павагі. Не кажучы ўжо пра павагу, з якой мы павінны прымаць найсвяцейшы сакрамент і адараваць яго ў сваім сэрцы, не выходзячы ў той самы момант з касцёла. Можам паставіць сабе пытанне, наколькі ўсё гэта істотна і ўвогуле Богу патрэбна. Напэўна, Бог можа сам сабе спакойна існаваць і без усіх нашых умоўнасцей. Больш таго, Ён мог бы спакойна сабе існаваць і без усяго створанага свету. Але тут іншае пытанне. Ці зможам мы існаваць без вялікай павагі да таго, хто нас стварыў, хто дзеля нашага ўратавання прынізіў самога сябе, стаўшыся чалавекам, паміраючы на крыжы і застаючыся сярод нас у постаці хлеба. У літургічных жэстах мы маем магчымасць выразіць павагу да Бога і той вялікай таямніцы нашага збаўлення, здзейсненай праз Езуса Хрыста. І наадварот, нядбайнасць у тым, што датычыцца літургіі, з'яўляецца праяўленнем абыякавасці, а нават пагарды і абразы да Божай велічы, перад якой схіляюцца, якую праслаўляюць усе эмоцыі і нябёсы. Тым, хто добра разумеў сэнс павагі да Божых спраў, быў апостол Павел. Вось фрагмент яго паслання да эфесцаў. «Благаслаўлёны Бог і Отец Пана нашага Езуса Хрыста, які благаславіў нас у Хрысце усялякім духоўным благаслаўленнем на нябёсах. У ім мы былі выбраны і прадвызначаны для хвалы Ягонай славы. У ім і вы, калі пачулі слова праўды, былі пазначаныя пячаццю абяцанага Духа Святога для хвалы Ягонай велічы». Існуе, на жаль, шмат іншых рэчаў таксама ў нашым асабістым жыцці, як і ў грамадскім, якія запярэчваюць Божай славе і з'яўляюцца абразай Ягонай велічы. І ўсе яны патрабуюць выпраўлення і перапрашэння. Прынамсі ад імя пэўнай часткі нашага грамадства, якую мы, як каталіцкі касцёл, і ўяўляем. Навука касцёла сцвярджае, грэшнік, які паўстаў з граху, павінен яшчэ вярнуцца да поўнага духоўнага здароўя. Таму павінен зрабіць крыху больш, каб выправіць сваю віну. Павінен узнагародзіць адпаведным чынам альбо уміласцівіць за свае грахі. Гэтая ўзнагарода называецца таксама пакутай. Таму ў час Вялікага посту у гэтым годзе прапануем распачаць агульнай малітвай усяго касцёла на Беларусі, складаючы эўхарыстычную ахвяру у інтэнцыі перапрашэння Бога за абразу Ягонага імя. І гэтая святая імша будзе цэлебравацца ў першую нядзелю Вялікага посту ва ўсіх касцёлах Беларусі. Няхай гэтая малітва абудзіць у нашых сэрцах павагу да таго, што прапануе нам касцёл, да той вялікай таямніцы нашага збаўлення, якую Бог пакінуў нам у простых знаках святой літургіі. Няхай стане перапрашэннем за здзейсненую абразу Божай велічы так у наш час, як і ў нашай гісторыі, каб з'яднаць дар Божага благаслаўлення для ўсёй нашай краіны. На час надыходзячага Вялікага посту ад усяго сэрца благаслаўляем. Пісалі каталіцкія біскупы Беларусі. Мілаваны, так як мы чулі у гэтым лісце, наступная нядзеля 1 сакавіка, першая нядзеля Вялікага посту, будзе спецыяльнай нядзеляй
прысвечанай малітве перапрашэння за грахі абразы Божай велічы, за грахі народу, за грахі нашай асабістай. Будзе в этой інтэнцыі адна імша адпраўляцца, будзе спецыяльнае набажэнства. Вось таксама і мы падрыхтуем нашыя сэрцы, каб мы вучыліся, умелі прасіць прабачэння і не проста пакаяцца, паспавядацца, таксама вучыліся выпраўляць крыўды, якія мы наносім, і браць на сябе адказнасць за свае ўчынкі.